Я, Стасішин Ігор, вучень 8 класу Державної установи едукації, Достоєвська сіроїдня школа імені Федора Михайловича Достоєвського. Праця Петрусь Бровка. Поміж людей своїх, чужих, у зрібних світці і штанах, я, що мурашка, здьогнули, познав свій працівитий шлях. Державу ж я не шию прокльон, хіба я був один? Ні. Серед безконцих хмурих дзьон була і радість у мене. Про гэта помніць, хто так жив, хто за плячима торбу нёс, хто перший промінь рання пів, хто ноги мив у сребрий роз. Дзяцінства незабыўны час. Я рос поміж дажджоў, вятроў і пераходзіў з класа ў клас, ад каша, свінню да кароў. Калі ж узняўшыся крыху, пазнаўся з бацькавым шнуром, я рад бы ўзяцца за саху, адчуць сябе гаспадаром. Няхай бы розны ў косі ішлі, я рваў дзірванні і куп'ё, і як лямёг сярод раві, там сэрца выбілю сваё. Зямлі ж няпрошаны той госць, хто не працуе, толькі есць, няхай жа будзе заўжды скрозь. Як чэхі кажуць, праца чэсць.